Вядомы палітык Зянон Пазняк гаворыць пра стварэнне свайго ўраду, які будзе змагацца за нацыянальную незалежнасць і нацыянальныя вартасці. Чаму ён патрэбны і чаму мы, беларусы, павінны за ім пайсці? Гэта і іншае пытанне да гаспадара Зянона, які ўжо ў нашай студыі. Вітаю вас. Добрый день. Ёсць Рада Беларускай Народнай Рэспублікі, ёсць Народнае антыкрызіснае ўпраўленне Паўла Латушкі, ёсць кабінет Святланы Ціханаўскай і іншыя структуры. Чаму мы, беларусы, павінны пайсці за вами? Вы напалохали белорусу. Пытание зусім не такое. Это вы паўтарылі, может быть, каментары людей, якія не разумеюць, што гавораць. Может быть, что ў медыі плавае. Это зусім не тое, пра што вы сказали. Значит, объявлено, что ствараецца часовы нацыянальны ўрад Беларусі, які ставяць перад сабой задачу на выпадак, калі неабходна яго будзе прысутнасць у Беларусі, датрымаць парадак і датрымаць незалежнасць Беларусі. Каб не здарылася так, як у 2020 годзе, калі пачаліся пратэсты, якіх ніхто не чакаў. Ніхто. І ў выніку гэтыя пратэсты сядвалі чужыя людзі. І утварыўся поўны разлад. А зараз мы перажываем не то што рэпрэсіі, а перажываем гібридны геноцид. Так вось, каб такога не было, павінна быць структура, павінен быць урад, які возьме на сябе адказнасць за лёс Беларусі, за лёс парадку на Беларусі і за лёс рэформ і выбараў. Гэта павінна быць зроблена ўжо цяпер. Гэта ніякі не ўрад, які будзе функцыянаваць, будзе мець тут нейкія сродкі, тут будзе мець свой штат. Нічого падобнага. Гэта зусім не тое. Гэта ценявы кабінет. Гэта тая структура, якая павінна быць створана на час, калі яна будзе патрэбная. А хто будзе ў гэтым кабінеце, хто будзе ў гэтых структурах? Значыць, існуе створаная праграма рэформаў. У 2018 годзе над ёй працавалі прафесіяналы, наши дэпутаты незалежнасці. Это праграма «Вольная Беларусь». Там па ўсіх галінах жыцця дзяржавы зроблены пэўныя праектныя прапановы. Эта праграма была абмеркована ў Беларусі на ўсіх рэсурсах, скажем, на Тутбаю, 360 тысяч каментароў. Яна была вельмі шырока абмеркована, потым абмеркаванне было ў Вільні, абмеркаванне было ў Варшаве і ў Нью-Йорку. Эта праграма існуе. Там усё, там і ахова здароўя, там і эканоміка, там і банкавая сістэма, там і міжнародная палітыка, там і самакіраванне, ўсё. Это адзін момант. І другі момант, ёсць механізм, які працуе. Это механізм, які рэальна можа прывесці да змены ўлады ў Беларусі. Гэта механізм ёсць. І не хапала толькі вось этой палітычнай структуры. Яна павінна быць. Таму што механізм сам па сабе павінна быць палітычная структура, урад, які будзе стаяць на нацыянальных пазіцыях, зыходзіць з нацыянальных інтарэсаў Беларусі, а не падыгрываць Пуціну, Маскве альбо Еўразвязу. Вот гэта мэта стварэння гэтага ўраду. Людзі ёсць, часткова яны ў Беларусі, таму яны ўвогуле не будуць называцца, часткова людзі у Польшчы, у Злучаных Штатах, у Нямецчыне, у Літве. Гэта кабінет, ён не вымагае падзела на міністэрстве, там вялікую колькасць людзей. Гэта павінна быць тая структура, якая будзе рэгуляваць, якая
Две задачи головные. Это забеспечение порядку, уведение у правовое поле и забеспечение суверенитету Беларуси. Падарожжянон, калі мы глядзім на тое, што нам прадстаўляе кабінет Святланы Ціханаўская, дакладна тыя адмыслоўцы, якіх Святлана Ціханаўская запрасіла да сябе ў гэты кабінет, народнае антыкрызіснае ўпраўленне Паўла Латушкі, то мы бачым там вельмі падобныя рэчы. У чым адрозненне? Адрозненне вось у чым, што калі гэтым людзям кабінету Ціханаўскай спыніць гранты, спыніць фінансаванне еўрапейскае, то ад іх астаецца пыл. Іх проста няма. Мы ёсць людзі самадастатковыя. Нам не трэба ніякое фінансаванне. На першых парах тое, што мы будзем рабіць, нам дастаткова нашых рэсурсаў, якія ў нас ёсць. Але ці ёсць беларусы, а дакладней мільёны беларусаў, якія пойдуць за вамі, бо гэта вельмі важна. Святлана Ціханаўская і платформа «Голас» паказвае, што ёсць сотні тысячаў беларусаў, якія гатовыя ісці за ёй, і фармальна яе прымаюць сёння як прэзідэнта, бо яна выйграла выбары. Значыць, гэта вялікая нацяжка, што яна выйграла выбары. Так як і Лукашенко выйграў выбары. Выбары ў Беларусі не адбыліся. Няма ніякіх аргументаў і фактаў і дакументаў, якія б сведчылі аб тым, што ў Беларусі быў выбраны ў 2020 годзе прэзідэнт. Пазіцыя штатаў менавіта Злучаных Штатаў на гэтым і асноўваецца. А это даволі сур'ёзная палітыка. Менавіта амбасадарка Злучаных Штатаў Джулі Фішер асабіста мне ў інтэрв'ю гаварыла, што пра вынікі выбараў будзе даведацца вельмі цяжка, бо хутчэй за ўсё мы не будзем ведаць гэтыя лічбы. Але сёння, і гэта таксама пазіцыя Злучаных Штатаў, Святлана Ціханаўская, як я зараз цытую Джулі Фішер, з'яўляецца лідарам беларускай дэмакратычнай апозіцыя. Вы ведаеце, у палітыцы трэба стаяць на праўдзе. А так эта пазіцыя такая, як у Лукашэнкі. От ён аб'явіў, што яго 80%. На якой падставе? Ніякіх аргументаў няма, таму што нічога не можна праверыць. Не можна праверыць, таму што ўсё зроблена, прадумана. Інструкцыя цэнтральнай выбарчай камісіі такая. За 24 гадзіны павінны быць знішчаны ўсе бюлетэні. Ну, знішчаны, іх няма. Таму вы нічого не дакажаце. Ён мог і 90% сказаць. Тое саме з Ціханаўскай. Ніякіх доказаў гэтым няма. Факт палітычны, факт юрыдычны, рэальна, выбары не адбыліся. Вы лічыце, што Ціханаўская не з'яўляецца... Ну, безумоўна, элементарна, так як і Лукашенко. Кім з'яўляецца Ціханаўская для вас сёння? Я думаю, што гэта чалавек, я ўжо не раз пра гэта гаварыў, які трапіў у палітычны розыгрыш знешніх сіл. У першую чаргу Расіі і у пэўнай ступені некаторых палітыкаў еўразвязу, якія ў гэтую палітыку ўключыліся. Я магу даволі падрабязна расказаць, што гэта абазначае. Это политика, ну не то что помылковая, и она тупиковая. 29 вересня 2020 года Макрон, президент Франции, был в Вильне. И вот он заявил, что яны, значит, Европа, Франция будут тиснуть на Лукашенко с санкциями. И одночасно супрацоўнічаць з Пуціным, весці дыялог з Пуціным, таму што без Пуціна яны гэту праблему не вырашаць. Ну што можа быць лепш сказана? І от вынік які? Вынік такі, што ні Захад не мае ніякой стратэгіі адносна Беларусі. Няма аналізу, якая канфліктная сітуацыя ў гэтай краіне, якія сілы задзейнічаны. І аб'ектыўна атрымліваецца, што у тых санкцыях, што ўвялі, і у той блакіроўцы транспарта, выгаду мае толькі Пуцін, толькі Расія.
И вот эти слова Макрона показали, что люди просто не ориентуются, что Ці отбывается. вы Тому паспрабавалі- гэтая, я продолжу на ваш отказ, тому гэтая фигура Тихановской, яна, не будем говорить ясно, хто яна ёсць, адкуль і што. Яна якраз та фігура, на якую выкарыстоўваюць у пэўнай палітыцы. Я ўжо пра гэта не раз казаў. Ці вы паспрабавалі звязацца са Святланай Ціханаўскай, з ейным кабінетам і агучыць, абмеркаваць сваю пазіцыю? Бо калі у Нью-Йорку Святлана Ціханаўская была пытаная, ці яна б сустрэлася з вамі, то на гэтае пытанне публічна яна адказала, што калі спадар Зянон будзе мець такую волю, то яна гатовая. Калі яна захоча, я яе прыму. Што ж, справа ў тым, што ў гэтым няма ніякай патрэбы. Таму што это абсалютна фантомная фігура. За якую ідуць тысячы людзей? Да, за Лукашенком ішло болей. Вы разумееце, што эта сітуацыя аналагічная. Трэба разумець, што такое тэхналогіі ў сучасным свеце, што такое прапаганда і што такое сучасны свет, які мае інтэрнэт, тэлевізію і так далей. Гэта трэба разумець. Таму гэта нічого не абазначае. Сёння за яе ідуць тысячы людзей, які ішлі за Лукашенком, а заўтра пра яе все забудуць. Таму што гэта не ёсць палітык. Это падстаўная фігура, на якую паставілі людзі, якія за ёй стаяць і якія выконваюць і з аднаго боку інтарэсы, і з другого боку інтарэсы. Але, магчыма, сёння так і робіцца палітыка, калі прэзідэнт стварае кабінет, а не кіруе аўтарытарна? Прэзідэнт павінен быць палітыкам, а не марыянеткай. Он павінен элементарна разбірацца ў палітыцы і мець ён адказны. Справа ў тым, што тыя людзі, якія за ёй стаяць, яны ні за што не адказваюць. Нават калі яны плануюць там свіфт закрыць, што яны не нясуць ніякой адказнасці. І ў гісторыі іх не будзе. А вот Светлана будзе, таму што яна ўзяла на сябе адказнасць агучваць гэтую палітыку і гэтыя санкцыі, пра якія варта пагаварыць спецыяльна. І за гэта вы хочаце судзіць Ціханаўскую, бо гэта вы агучылі ў апошнім інтэрв'ю. Нічого падобного. Это ізноў жа медыйная трактоўка маіх слоў. Я гавару аб тым, што яе становішча, якое яна займае, якое яна выконвае, прывядзе да таго, што яна пападзе пад следства. Дзеянне вот такіх людзей, якія агучваюць пэўную палітыку, бяруць на сябе адказнасць, якая па сутнасці сваёй з'яўляецца антынацыянальнай палітыкай, таму што яна ў інтарэсах расійскай федэрацыі. А гэтыя словы, калі мы гаворым пра Святлану Ціханаўскую, тое, што вы гаворыце, што санкцыі трэба адмяняць на пэўных умовах, ці гэта таксама не на карысць Маскве, парадаксальна сёння? Не. Санкцыі карысны толькі Маскве, яны не карысны нікому. Яны не карысны нашаму народу. А падзел унутры яны не карысны апазіцыі Лукашэнку. ўнутры народу? І ў першую чаргу яны удараць па народу. І ўжо это ёсць. Самае галоўнае, што тая задача, якую паставіла Еўропа, аб тым, што гэтымі жорсткімі санкцыямі можна пазбавіцца ад Лукашэнкі, гэта ілюзія. Этого не будзе ніколі. Это немагчыма. І прыкладаў мы такіх не знаем. Які шлях? Першы шлях, то, што я ўжо не раз гаварыў, трэба спыніць усё тое, што тут заварылі. Спыніць санкцыі, спыніць рэпрэсіі, спыніць гібридны геноцид, спыніць блакіроўку транспартную ў Беларусі. І магчымасці такія ёсць. То бок выканаць усё, што хоча Лукашенко. Усё, што нам патрэбна, таму што Лукашенко хоча адно, а мы хочам другое. Лукашенко застаецца, Лукашенко гэтыя санкцыі не знішчаць. Это элементарная рэч. Як яны працуюць, гэтыя санкцыі? Можна ж прааналізаваць. Безумоўна, у гісторыі мы маем шмат прыкладаў, калі санкцыі не ўратавалі тут народы гэтых краінаў. Тут мы можам, безумоўна, гэта ўсё прыводзіць і паказваць. Але што Захад павінен у гэтай сітуацыі рабіць? Быць ізноў занепакоеным, бо вельмі часта мы чуем беларусаў. Захад ізноў будзе занепакоены. Значыць, Захад мае толькі адзін выхад з гэтай сітуацыі, якую ён стварыў. Перамовы з рэжымам. Але рэжым не хоча размаўляць.
Рэжым не хоча размаўляць, рэжым хоча размаўляць. Ну вот я вам, па-першае, як дзейнічаюць санкцыі. Падлічана, што вот этыя санкцыі, якія ўвялі, это дзесьці 1,5 мільярда Беларусь траціць. 1,5 мільярда. Это было агучана. І вось месяц таму Лукашенко спатыкаецца з Пуціным. Што вырашылі? Пуцін дае 1,5 мільярда крэдыту. Але абяцае даць, безумоўна, і не адразу, а будзе па частачках. Спачатку там 500 мільёнаў, ад Пуціна дастаткова спецыфічна. І трэба выканаць пэўныя умовы. Вот, потым будзе яшчэ пэўныя умовы. Значыць так, 1,5 мільярда страчваюць, так? І гэтыя 1,5 мільярда даюцца Пуціну. Што будзе страчана? Будзе страчана, скажем, БелАЗ, будзе страчаны МАЗ, будуць страчаны прадпрыемствы, там, калійныя угнаенні, ўсё. Што это абазначае? Это азначае, што будуць страчаныя рынкі. І гэтыя грошы, якія ўжо Пуцін дае, яны не пойдуць на аднаўленне гэтых рынкаў. Іх уже немагчыма аднавіць. Не перабівайце. Немагчыма аднавіць. Яны пойдуць на падтрымку Лукашэнкі. Яны пойдуць на падтрымку сілавых структур і гэтак далей. Вось як дзейнічаюць санкцыі. Лукашенко мае сабе выхад. Это Путин, это Россия. Для России вельмі выгодна гэтую палітыку санкцый, каб это продолжалася. Потому что задача, якую поставил Путин, поправить геополитическую ошибку, что вот Советский Союз разбурили. Треба вернуть все назад. И он эту политику проводит. І пытанні ўжо ідуць не ў тым, што ён будзе там, даваць нейкія для эканомікі, энергетыкі. Энергетыкі якраз это закрываецца. Пытанне будзе стаяць так, каб абавязаць Лукашенку пусціць военные базы расійскія. І вот это ўжо пайшло. Что значит знаходятся российские базы у Беларуси? Это оккупация. Это так отбывалась оккупация Прибалтики. Покуль что это называется вучебный центр. Это сегодня неформальность, бо по сутнасці ўсе сілавыя структуры ўжо узалежненыя ад России, і таксама мы ведаем про тое, что там прадстаўнікі России таксама знаходзяцца, як і КДБ. Значит, одна справа, что структуры узалежненыя, яны юрыдычна, фармальна, яны ёсць беларускія структуры. Яны падлягаюць беларускім законам і падлягаюць прысядзе. І калі яны нешта парушаць, то яны будуць пакараныя. А вот калі тут будуць рускія базы, рускія войскі, то зусім другое будзе. Фармальна ў краіне таксама амаль 700 палітычных вязняў. Ці мы можам садзіцца за стол перамоваў, калі людзі за кратамі? Значыць, пакуль мы чуем ад вас тое, што трэба даць усё, што хоча Лукашенко, а што атрымаюць людзі? Хто-то вам кажа, што дасць, што хоча Лукашенко. Ну што вы гаворыце? Ну што вы гаворыце? Вы ж не чулі такіх слоў. Адмяніць санкцыі, гэта тое, што хоча Лукашенко. Транспартнае злучэнне, гэта тое, што хоча Лукашенко. Так. І гэта нам выгадна. Таму што выхаду няма. Мы павінны спыніць геноцид. Мы павінны спыніць гэтае знішчэнне. Мы павінны спыніць эту блакаду. Людзі павінны кантактаваць. Інакш не будзе ніякой дэмакратыі, ніякого жыцця. Людзям павінны дыхаць. І для гэтага ёсць магчымасць. Першае, трэба пачаць з аднаўлення транспартнай блакады. У гэтым зацікаўлены ўсе. Зацікаўлены і рэжым, і зацікаўлена Еўропа ў пэўнай ступені. Правільна. Вот глядзіце. Значыць, спыненыя авіяцыйныя пасажырскія перавозкі. У верасні гэтага года Lufthansa Group будзе разглядаць пытанне аб магчымасці вяртання назад этих перевозок. Это не значит, что это будет вернуто. Павінны быць умовы, яны павінны паглядзець, ці бяспека будзе гарантавана, ці не. Астатняе будзе ў канцы кастрычніка. Будзе разглядаць Міжнародная асацыяцыя пасажырскіх перавозак. І зноў жа, это не значит, што яны адменяць, але будуць разглядаць і вырашаць пытанне. Вот ужо ёсць аснова для перамоваў. Сядайце, перамаўляйцеся. Гэта дыпламатычныя перамовы павінны быць. Ну, безумоўна, гэта не Лукашенко ні за які круглы стол ні з кім не сядзе. Это не перамоўны чалавек. Это ідзе дыпламатычнымі каналамі трэба рабіць. Вы з'яўляецесь перамоўным чалавекам, і той урад, пра які мы пачалі нашу сённяшнюю размову, будзе размаўляць з усімі палітычнымі структурамі. Гэты урад будзе толькі на Беларусі. Тут это ценевы кабінет, які рыхтуе
адпаведную сітуацыю, нарыхтуе то, што я сказаў, уже не буду паўтарацца. А вот калі ўзнікнуць пытанні ў Беларусі, а для гэтага мы не чакаем, што нешта раптам там здарыцца. Ёсць рэальныя структуры, якія працуюць над гэтым, ёсць адпаведны план. Вот. І ёсць падставы нам думаць, што это так будзе. Вот тады гэты ўрад будзе прымаць рашэнні. Ці гэты ўрад не будзе ізноў тэарэтычны? Які? Тэарэтычны. Это ўсё залежыць. Не, тэарэтычны ён не будзе, таму што калі это толькі на ўзроўні тэорыі, то ён туды не паедзе. Урад можа быць толькі тады, калі будуць адпаведныя умовы, калі пачнецца адпаведны рух, калі рэжым будзе, як кажуць, вісець. Вы будзеце ствараць гэтыя умовы? Ці будзеце чакаць на гэтыя умовы? Не, гэтыя умовы ствараюцца. І прытым ствараюцца не толькі з боку дэмакратычных сіл, з боку нацыянальных сіл. Мы не маем вялікіх такіх магчымасцяў, але мы можам уплываць, ну, як кажуць, мінуючы медыйныя структуры, таму што это палітыка, якая вымагае кантактаў у першую чаргу. І вось гэтыя кантакты, якія зараз знішчаны, яны ў першую чаргу неабходны эміграцыі, яны неабходны дэмакратыі, і яны неабходны захаду. Калі вы не кантактуеце з народам, то пра якую дэмакратыю вы гаворыце? Пра што вы гаворыце? Ці вы, як структура, і вы, як палітык, маеце уплыў на Беларусь, на беларусаў і на палітычную сітуацыю сёння? Я магу адказваць толькі за тых людзей, за тыя структуры, якія пад маім кіраўніцтвам, пра партыю і астатняе. Это я магу адказваць. Вось. І які гэта ўплыў? Нават калі яны будуць знішчаны, яны застануцца ўсё роўна. Вот. Таму гэты урад не такі, як яго уяўляюць, што это вот нейкі кабінет, які будзе нечым кіраваць, мець тут. Не, это зусім. Это ценевы кабінет на выпадак тады, калі рэвалюцыйны працэс выйдзе ў стан супрацьстаяння. Зараз Беларусь не тая. Это не часы Лукашэнкі. Гэта што прайшло, беларусы не высоўваюцца, што называецца. Но Лукашенко ўжо не мае ніякай падтрымкі. Бальшыні не мае. І гэта доўга быць не можа. Ідуць працэсы, і гэтыя працэсы ідуць не толькі ў сферы там інтэрнэту, у сферы этой самай інфармацыі. Гэтыя працэсы ідуць. І гэтыя працэсы прывядуць да выніку. І паўтараю, самае важнае, каб гэтым вынікам кіравалі беларусы, каб яны заходзяць з беларускіх нацыянальных інтарэсаў. Спадар Зянон, ці вы ўплываеце на гэтыя працэсы? Значыць, у пэўнай ступені гэты ўплыў ёсць, але я чаму так думаю, таму што я думаю, што сказаць, таму што не ўсё я магу сказаць. Разумееце? Вот. Сітуацыя такая, што мы знаходзімся ў такім стане, калі мы не ёсць адкрытай зараз краінай, дзе можна на тэлебачанні гаварыць усё. Вот. Але без тэлебачання ніхто не даведаецца пра тое, што адбываецца. Ну, правильно. Сёння даведаецца адно, заўтра даведаецца другое, а паслязаўтра яшчэ болей. А яшчэ паслязаўтра будуць сотні тысяч людзей усё ведаць. І яны вырашаць лёс сваёй краіны. Важна, каб яны вырашалі, а не Пуцін і не Макрон. І каб гэтыя людзі пайшлі за сваімі правільнымі лідарамі. Дзякуй вам за гэтую размову. Вядомы палітык спадарства Зянон Пазняк маім і спадарства госцем быў у студыі.